Так, тут нічого. І тут так само. Ці ж яно може бути? О, привітання, дівчинки і хлопчики. А у вас такое буває, коли ви нешта шукаєте, а яно ніяк не знаходиться. Быццам було, та сплило. Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Привитание, Топа. Салют, сябрука. Топочка, а что это ты ходишь туды-сюды? Гуляешь в годинник? Неужто я не гуляю? У мяне важная справа. Так. Між іншим, могла би допомогчи лепшому сябру. Фу, я ж не ведаю, з чим тобі допомогчи. Бачиш, чим я зараз зайнятий. Вядомо, бачу, ти ходиш туди-сюди. Тік-так, тік-так, будь маятник у годиннику. Сама ти маятник. Я не без справи тут топчуся. Я шукаю. Ой, як цікаво. І що ти шукаєш, Ромал? Ой, слово. Что? Не зрозуміла. Де слово у мяне згубілася. Вось так справа, Ромал. Сам не ведаю. Мне дядуля учора сказаў: даў слова, трымай. О, вельмі прыгожа ён сказаў. І што з гэтым словам здарылася? Бачыш, няма ў мяне яго. Гэта значыць, што яно звалілася. Ці проста вылецела? Ой, можа і вылецела. Але далёка адляцець яно не магло. У нас усе форткі і дзверы зачынены. І ты лічыш, што слова звалілася на падлогу? Ну а куды яшчэ? Усё, што падае, абавязкова ляціць уніз. Гэта ведаюць усе дарослыя школьнікі. Ну, і я таксама. Топачка, а ты нічога не пераблытаў? Менавіта слова ты згубіў? Вядома, дзядуля сказаў: даў слова, трымай. А калі ў лапах яго няма, значыць, дзе яно? Проста я яго згубіў. Сапраўды, калі нешта было ў лапах і знікла, значыць, яно некуды звалілася. Але не расстройвайся, будзем шукаць. Давай! І зараз жа прыступім, Топачка. А якое ў цябе было слова? Калі б я гэта ведаў, я і сам знайшоў бы. А тое я не ведаю, якое слова я даў і якое згубіў. А ты ўспомні, як шукаць, калі не ведаеш, як яно выглядала. Ой, праўда, такое складана зрабіць. Вось і узгадвай усё, што ты сказаў за дзень, Ромал. Рыся, ты ж ведаеш, што пагаварыць я вельмі люблю. Ведаю. Я магу так разгаварыцца, што слоў і не падлічыць. А якое слова з мноства ты камусьці даў і якое не ўтрымаў? Ой, Рысячка, сам хочу ведаць. Добрый вечер, деточки мои любые кветочки. Прывітанне, дзядуля Дабрадзей. Добрый вечер, дядулечка. Добрый. А вы нічога пад нагамі не знаходзілі, калі да нас ішлі? Да не. А что вы сгубили, кветочки мои? Ну як што? Слово! Слова? Ничего не разумею. Якое такое слово? Ну як, дзядулечка? Няўжо вы не памятаеце, як учора самі мне сказалі: Топа, даў слова, трымай. Ну як такое можно не памятать? Я дома памятаю. Толькі вось Топа не ведае, якое дакладна слова ён не ўтрымаў у сваіх лапах. Падкажыце мне, дзядулечка. Ты, Топочка, ни одно слово не утрымаў у руках. Ты вялікую справу узяў ды выкінуў. Як гэта? Быць такога не можа.
Нічого не разумею. Растлумачьте мне, калі ласка, Роман. Учора Топа паабяцаў абысці ўвесь двор і праверыць кармушкі для птушак, паглядзець, ці не зламаліся яны ад моцнага ветру, ці хапае пачастункаў для пярнатых. То бы было такое? Ну, было, говорил я там. А сёння я іду па двары і бачу, што одну кормушку снегом засыпала, а другая ад ветру звалилась на землю. Птушки хвалюются, пообедать не могут. Ой, бедные птушечки. Топа, а ты гэта бачыў? Не, я сегодня у той бок не ходил. Ну, несколько разов с горки скатился, да назад. Ветер такой моцный, тому я не хотел нос отморозить. А кормушки? Ну, не ўсё ж на землю звалилось. Некоторые ж застались на древах. Птушки без ежи не застались. Топа, ты что? А коли б я нос отморозил, а потом кашлять почал. Ты ж сам, Топочка, прапанаваў кормушки проверить, ды подправить, калі трэба. А гэта значыць, даў свое слово. Дал слово, значит, пообещал? Так, паабяцаў выканаць некую справу абавязкова. Значит, трымаць слово – гэта выканаць тое, што паабяцаў. А коли не выканал, не стрымаў свое слово? І яно быццам узяло, ды пакацілася. Ну, прыкладна так. Калі не можаш зрабіць справу, не абяцай. Топа, усе спадзяваліся на цябе. Ага. Ой, а птушачкі зараз як? Яны не халодныя. Не, буслік мне дапамог. Мы з ім усё пачысцілі ад снегу, кормушкі добра павесілі і зерня насыпалі. Почакайце, а я б так само мог. Ты, Топочка, і слова згубіў, і важную справу не зрабіў. Ну я ж не ведаў, што ад аднаго слова сур'ёзная справа можа быць пад пагрозай. Так што, калі ўжо даў слова, трымай яго. Усё, дзядулечка, я ўсё зразумеў. О. Птушачкі, прабачце мяне, калі ласка. Я заўтра з самага ранку прынясу вам смачны пачастунак. Даю слова. Малайчынка, Топа. Ага. А зараз самы час разам паглядзець мультфільм. Так, глядзім. А зараз, дзетачкі мае любыя кветачкі, час рыхтавацца да сну. Чыстим зубки, мыем тварыкі, а потым бяжым у ложачкі на мяккія падушачкі пад цёплыя коўдрачкі. Цікавых снов! Вочки закрываются, сны казки пачынаюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні тень, сонны тень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы.
тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай.